Привітання! Вітаю всіх на каналі Гарбата з Ангеля. Калі ласка, заварите собі гарбаточку, каву, какаву, что-нибудь поесть можно взять и долучайтесь до размовы. Что правда, я открою вам секрет. Одразу у меня сегодня вось у гэтым кубку з авіаційними мотивами, як бачите, ну може не бачите, у мяне не гарбата, а кава, тому што як паспяваць з навінамі апошніх дзён без кавы я не ведаю, я нават не уяўляю. Вельмі цяжка гэта даецца. Я не буду занадта іх каментаваць, бо, па-першае, гэта не моя спецыяльнасць. Я няхай і цікаўлюся і палітыкай, вядома, і сацыялагічнымі пытаннямі, і розным, і, ну, гэта не маё, гэта не моя тэма. Я думаю, што вы і без мяне ведаеце, што гэта акт фактычна дзяржаўнага пірацтва. Ну, што каментаваць пра то, як забралі Рому Пратасевіча, гэта жудасна, і ўсе так выказаліся ўжо да мяне. І што меры, якія прынялі ў развязе, ну, што яны неадназначныя шмат для каго, што могуць мець нейкія мінусы, што шмат каму нязручна, для кагосьці можа быць і трагічна, катастрафічна, я не хачу нікога пакрыўдзіць. Але скажу так, бо не магу таксама увогуле нічога не сказаць пра гэта, што я радая амаль любой рэакцыі, бачачы, ну, наколькі мы чакалі нейкай рэакцыі. Ну, прабачце за паўтарэнне, так, але раскажу толькі адну гісторыю са сваіх падлеткавых гадоў, каб крыху ілюстраваць, мабыць, ну, то маё бачанне увогуле на гэтыя рэакцыі, ну, гэтых рэакцый у сэнсе. Вось, што я хочу сказаць. Калі я была ў США, і думаю, што я пра гэта гаварыла у мінулых роліках, што ў мяне была стыпендыя, што вучылася на такіх курсах, майстар-класах па міжнародных адносінах, і міжкультурных абменах і гэтак далей, у нас быў сімулятар міжнародных перамоваў. І там была адна вялікая дэмакратычная краіна, адна меншая дэмакратычная краіна, даволі залежная ад першай, і наадварот вялікая дыктатура. Я ні на кого не паказваю. І маленечкая дыктатура, таксама піпец быў, і залежная адпаведна ад вялікай дыктатуры. І я была ў групе прадстаўнікоў вялікай дэмакратыі, і ў мяне добрая англійская мова была, і сказалі, ну давай ты будзеш гаварыць прамоўцам і гэтак далей. Добра. І я ім сказала, ну, вялікай і маленькай дыктатуры, асабліва вялікай, што я бачу іх парушэнне правоў чалавека, што гэта тэрарызм супраць сваіх жа грамадзян, і што я не хачу ўвогуле мець перамоваў з такой краінай, з такой сістэмай, такой дзяржавай, і няхай вернуцца там па гандлю і іншых пытаннях, калі будзе лепшая сітуацыя з правамі чалавека. За што мяне адругалі, сказалі, што я магу справакаваць сусветную вайну, і што трэба вырасіць нейкія прэтэнзіі, занепакоенасць і гэтак далей, а потым гандляваць далей, таму што вялікая дыктатура багатая, у іх нейкія рэсурсы, то сёе, з маленькай таксама нічога не паробім, таму што, ну, гэта не зусім незалежная дзяржава, усё ж такі. Ну, і таму я радая, ну, вось, гэтай рэакцыі, але ў такім сэнсе, што радая прысутнасці рэакцыі, рада, што штосьці было, нейкі адказ. Хоць, і гэтая гісторыя адштурхнула мяне канчаткова ад дыпламаты і палітыкі. У мяне была, ну, скажам так, зацікаўленасць, і такі варыянт разглядваўся,
калі я была падлеткам, пасля таго, як я даведалася, што я павінна буду ціскаць рукі дыктатарам крывавымі, гэтак далей, я вырашыла, што я гэтым шляхам не пайду. Некаторыя мае там аднагрупнікі пайшлі, і яны цудоўна спраўляюцца, яны сумленныя людзі, і дапамагаюць чым могуць, але я проста бачу часам, чым могуць. І гэта не мой шлях, таму што я да болю прынцыповы чалавек, ну, бачыце. Всё, і я занадта ўжо шмат гаварыла, пап'ю каву, супакоюся. Всё, остановитесь. Добра, пра што я хачу галоўную гутарку правесці сёння, калі не пра гэтыя рэакцыі, дыпламатыю і так далей. Я хачу паглыбіцца ў свет відэагульняў і кампутарных і кансольных гульняў, але з пункту гледжання таго, што падабаецца мне і што, як мне здаецца, на мой погляд, было б варта перакласці на беларускую мову. Я ведаю, што для перакладаў такіх рэчаў, ну гэта не кніжка, усё ж такі, ну гэта гульня, патрэбныя і праграмісты, патрэбныя людзі, якія спецыялізуюцца, яшчэ лакалізатары, таму што гэтыя гульні трэба адаптаваць і па змесце вельмі часта, калі яны вельмі далёкія. Але было б варта, калі ў нас будуць такія магчымасці, што прывесці гульні ў Беларусь канкрэтна для беларускага рынку, і каб яны былі на беларускай мове, і ў тым ліку для папулярызацыі беларускай мовы. Думаю, што такія гульні вельмі б дапамаглі. І так, я запісала сабе сюды, ну вось, некалькі назваў, бо я не хачу забыць ні пра што. Але, вядома, потым падумаю, блін, можна было б сказаць пра вось тую гульню, я не сказала. Таму пішыце таксама ў каментарах, ва што вы гуляеце, ці гулялі, і што хочаце пабачыць у беларускім перакладзе, чаму. Добра, я пачну ад гульні, якая ратавала мяне падчас каранцінаў розных, ізаляцый і гэтак далей. Гэта Animal Crossing. Апошняя такая гульня выйшла год таму, з лішнім, трошачкі, ну, год і 2 месяцы, недзе таму. New Horizons, але ёсць і іншыя, ранейшыя, вельмі розныя гульні, але гульня, ну, скажем, вельмі розныя ў экзекуцыі, так? Таму што ўсё ж такі гісторыя вельмі падобная ва ўсіх. Ты маленечкі чалавечак, які пераязджае ў такую ці вёску, ці гарадочак, ці там, ну, востраў, быў на востраў у апошняй гульні. Вось. І там жывуць антрапамарфічныя такія жывёлькі, вельмі мілыя, і проста або сябруе з імі, у адной з гульняў можа быць мэрам горада, вось, на востраве таксама можа нават нейкія там, ну, гэта называецца па-англійску terraforming, і гэта значыць, што ты змяняеш ландшафт менавіта вострава, што ты можаш, ну, там будаваць і горы, і раку змяніць, так як цячэ, і гэтак далей. І чаму гэта гульня карысная? Таму што ў гэтай гульні больш тэкста, чым у Бібліі, гэта па-першае. Гэта размовы на штодзённыя тэмы з суседзямі, гэта назвы прадметаў дзённага карыстання, вось, штодзённага, у сэнсе побытавых прадметаў. Гэта жарцікі, гэта цудоўная гульня, вельмі мілая, вельмі ратуе, гэта як сад зен. Можна увайсці, і гэта як медытацыя, ты там гуляеш, размаўляеш, пацыруеш і гэтак далей. Вельмі шмат тэксту, вельмі патрэбныя словы, вельмі натуральная мова. Таму што гэтыя жывёлькі гавораць як носьбіты мову, на якія гульня перакладалі. Вось я гуляю, я вельмі часта змяняю мову гульні, а цяпер апошняя гульня перакладзеная. Ну, на японскай ёсць, гэта арыгінальная мова, я гуляла, это круто. Вельмі дапамагло з японскай мовай. Ёсць па-англійску, па-іспанску,
па-нямецку, французску, італьянску, руску, галандску і, здаецца, ўсё. Па-польску таксама няма, што я вельмі шкадую, бо часам я адчуваю, што не хапае мне ведаў па гэтых менавіта побытавых тэмах на польскай мове. Я бы падцягнула, так, праз Animal Crossing. Вось, гэта першая гульня. Другая гульня, гэта акурат і польская гульня, гэта Вядзьмак, The Witcher, так? Чаму? Таму што гэта, ну, хай і фантазія, але славянская фантазія, гэта польская міфалогія. Вельмі шмат чаго супольнага мае з беларускай міфалогіяй, з беларускім фальклорам. Вельмі файная гульня, асабліва калі мы кажам пра трэцюю частку, я пра яе і кажу на многіх платформах. Вельмі крутая графіка, гісторыя цікавая і сайт-квесты, ну то бок гэтыя прыгоды, якія сустракаюцца па дарозе, ну проста ёсць галоўныя мэты. А потым ёсць, напрыклад, калі персанаж нейкі мае нейкую праблему, ты дапамагаеш, але гэта не асноўная, скажем, нарацыя, гэта проста. Таксама вельмі вялікая гульня, вельмі вялікі свет, вельмі прыгожа. І, ну, прыемна гуляцца, лёгка кантраляваць, але ў той жа час цяжка спраўляцца з некаторымі задачамі, таму вельмі раю і вельмі б хацела пабачыць беларускі пераклад. Што яшчэ? Я цяпер хачу звярнуць увагу на гульні палітычнага або сацыяльнага зместу. Ёсць, напрыклад, Beholder 1 і 2, гэта расійскія гульні, яны па-расейску, па-англійску і на некаторых еўрапейскіх мовах таксама даступныя. Па-беларуску няма, але вось Beholder гэта чалавек, які, ну, там, стукае на суседзяў, так, ён, тыпу, управляе, так, кіруе гэтым домам і гэтак далей, афіцыйна, але вось, міністэрства парадку, здаецца, гэта было міністэрства парадак, Ordnung, вось, ну, ёсць такая задача, ён шпіёніць, так, і Beholder 2 гэта чалавек, які павінен падымацца па прафесійнай лесвіцы ў міністэрстве. Бок там чыноўнікі, гэтыя, там розныя, ну, хітра людзі, вельмі шмат карупцыі, ну, прям як у рэальнай палітыцы СССР, калі шчыра. Яшчэ гульня Papers, Please, ну, то бок паперкі, калі ласка, гэта ты працуеш памежнікам, так, ну, такім чыноўнікам, а ты разглядаеш, ну, вось гэтыя візы, калі даюць пашпарт, візу, вядома, пачынаецца таксама эпідэмія нейкая, павінны быць людзі, ну, вакцынаваныя, гэтак далей, вакцынацыі, так, сертыфікат прадставіць, ну, штораз больш папераў, гэта таксама такая таталітарная дзяржава, сярод розных дзяржаў, часам ёсць канфлікты між краінамі, не пускаем тых грамадзянаў, пускаем гэтых, не пускаем, часам пошук ёсць, і мы знаходзім гэтага, ну, там, злодзея, трэба затрымаць. Ну, вельмі цікавая, многіх, што праўда, цяпер у Беларусі можа яна трыгерыць, але я думаю, што калісьці павінна выйсці і на беларускай мове. Далей, на што я хачу звярнуць увагу? Я хачу звярнуць увагу на такі жанр, як JRPG, то бок гэта японскія гульні па прыгодах, так, RPG. Ну, гэта прыгодніцкія гульні, ёсць такія цудоўныя серыі, як Dragon Quest, Final Fantasy, таксама, ну, гэта фантастычныя гульні, і, што праўда, можа быць, некаторыя словы не вельмі карысныя ў штодзённым жыцці, але калі ў чалавека ўжо даволі добры ўзровень беларускай мовы, то чаму і не памарыць па-беларуску, чаму не вось, увайсці ў такі новы свет прыгодаў, магіі,
розных таких рэчаў. Ну і іншыя прыгодніцкія гульні ёсць, і класічныя RPG, проста, ну як Monkey Island. Вядома, тут лексіка не такая актуальная для простага жыцця, але для тых, хто любіць добрыя гісторыі, добрыя нарацыі, гэта тыя гульні, гэта менавіта тыя гульні. І што яшчэ я хачу бачыць у перакладзе, гэта гульня, новая гульня таго ж дэвелапера, ну, стваральніка, так, таго ж стваральніка Papers, Please, і гэта Return of the Obra Dinn, вяртанне Обра Дinn, таму што Обра Дinn гэта карабель. І яго не было, ну, знікаў там, моры, гэтак далей, у акеане, і ў выніку вяртаецца, але ўсе там мёртвыя, або іх няма, і трэба даследаваць гэта ці напрыканцы 19-го стагоддзя, ці ў пачатку 20-го праходзіць гульня. У выніку у нас, ну як у нас, у іх атрымалася цудоўная арыгінальная гульня. Ну, у першую чаргу з пункту гледжання графікі, гэта такая знарок застарэлая графіка, это дужа незвычайна. Потым гісторыя цудоўная, гэта проста бездакорна, яны ўсё гэта прадумалі. І, вядома, механіка вельмі запамятальная. Я нядаўна, насамрэч, прайшла гэтую гульню, сапраўды, і адразу захацела пабачыць беларускі пераклад. Добра, і будзе у мяне яшчэ парачка пункцікаў. Гэта, па-першае, філасофскія такія гульні, такія як The Stanley Parable і доктар Лангескоу, я не ведаю. Гэта тыя ж самыя стваральнікі таксама. Вось, студыя Краус, калі не памыляюся. Крумкачы, ці што. Вось, вельмі цікавы. Тут я хацела сказаць, што гульні пераадольваюць, ламаюць гэтую чацвёртую сцяну, як яна называецца, і звяртаюцца непасрэдна да гульца. Ну, я хацела сказаць нават да чытача, бо для мяне, як для літаратуразнаўца, гэтыя гульні ўжо больш падобныя да твораў, літаратурных твораў, кніг, чым да гульняў ці фільмаў нават. Ну, я таму думала, ну, глядач, чытач, гэта ўсё ж такі гулец. Вось, я шмат не хачу казаць пра іх, бо гэта спойлеры, і я не хачу сапсаваць гэты досвед. Менавіта гэта досвед вельмі, ну, такі індывідуальны, вельмі цікавы. Гэта эксперыментальныя гульні, і іх трэба праходзіць, не трэба, каб я расказвала. Ну, і абы выйшлі па-беларуску як мага хутчэй, калі шчыра. І апошні жанр, пра які я хацела трошкі пракаментаваць сёння, ну, хаця, можа быць, і заўтра будзе яшчэ куча думак. Гэта такія паэтычныя, лірычныя, прыгожыя гульні. Жанр называюць часта walking simulator, гэта значыць сімулятар, ну, хаджэння, ці шпацыру, ці, не ведаю, чаго, хадзіць, так? Walking. Вось, і, напрыклад, ёсць, што засталося ад Эдыты Фінч, What Remains of Edith Finch, ёсць Dear Esther, дарагая Эстер, знікненне Ітана Картера, так? Disappearance of Ethan Carter. І там вельмі глыбокія прадстаўленыя зветы, ну, як бы прадстаўлены свет вельмі глыбокі, заўсёды вельмі дэталёвы, падрабязны, усё прадстаўлена падрабязна, можна шукаць і знаходзіць кожны раз нешта новае. І што вельмі прыгожыя, менавіта эстэтычна прыгожыя гульні, і графіка, і дробязі, якія там наратыў у сэнсе вельмі прыгожы. Ну, вось, некаторыя я лічу увогуле лірычнымі творамі.
больш, чым гульня. Мы зноўку вяртаемся да літаратуры. Вось гэтыя жанры, якія больш эксперыментальныя, такія, можа быць, не ўсім спадабаюцца. Ой, што гэта? Можа быць, не ўсім спадабаюцца, і можа быць, не ўсе зразумеюцца, бо гэта будзе не тое, чаго вы чакалі. А так, увогуле, вельмі раю, і было б цудоўна, калі б можна было гуляць па-беларуску. Вось вот такія вялікія, менавіта вялікія гульні, дзе свет абшырны, так, і можна папрыгоднічаць, пашпацыраваць, пагуляць і знаходзіць штосьці для сябе. Добра, з майго боку, датычна гульняў гэта будзе на сёння ўсё, потым прыйдзе штосьці яшчэ ў голову. І я буду шкадаваць, што так хутка скончыла відэо. Але, калі ласка, напішыце таксама ў каментары, якія вашы улюбёныя гульні, ва што вы гуляеце і што хочаце ўбачыць у беларускім перакладзе. Таксама прашу, пішыце, калі вас цікавіць мой пункт гледжання на навіны, на гэтыя сітуацыі, можа, на дзеянні еўразвязу. Бо я грамадзянка еўразвязу, я магу трошкі са свайго пункту гледжання, адукаванага, але грамадзянскага. Так усё ж такі я не палітык, я не дыпламат, але я магу гэта каментаваць, калі хочаце. Сёння я не хацела, бо баялася, ці пакрыўдзіць каго, ці параніць. Але, можа быць, вас гэта і цікавіць, я магу без праблем нешта запісаць пра гэтую тэматыку, праблематыку. Добра, буду вельмі шчаслівая, калі яшчэ і званочак, так, клікнеце і далучыцеся да нас на канал. І падабайку, вядома, заўсёды можна пакінуць, гэта дапаможа, а пакуль што беражыце сябе, будзьце шчаслівымі, дапівайце гарбатачку і пабачымся праз тыдзень. Дарэчы, World of Tanks перакладзены на беларускую мову. Гэта ж беларуская гульня. Да пабачэння.